Раздел 3. Башлыкоў выехаў з Юравіч зацемна з такім разлікам, каб дабрацца да Алешніка ў самым белым ранку. Калі яго вазок узняўся на гару, вся шырокая раўніна, што разлягалася перад ім, была шэрая, непраніклівая. Ішла ад гэтай шэрані ў душу неадольная панылая сумотнасць. Толькі вецер, што налятаў тут на абдзьмутай вышыні, як бы абяцаў штосьці абнадзейлівае. Калявадавіч, як ён і спадзяваўся, стала прыкметна развідняцца. У гэтай парадзелай каламуці, што ўсё расступалася, вазок Башлыкова шухнуў цераз масток над Тур'ёю, паплыў па шляху паўз глінішчы. Са шляху Башлыкоў мімаволі неспакойна востра зірнуў туды, дзе павінна была быць глінішчанская школа. Разам з нядобрым, што засталося ад сходу, як ад павеву ветру, зацеплілася ў душы зноў згадка пра нераспазнаную жанчыну. Спадзяваўся ўбачыць агеньчык з вокон, але яго не было. Можа, закрывала поле? Толькі развіднела, калі ён выйшаў з вазка каля сельсавета. В сельсавеце быў адзін дзяжурны, ён, відаць, драмаў перад гэтым, калі Башлыкоў, моцна тупаючы ботамі, абабіваў снег, ступіў у пакой, сустрэў яго нібы вінавата, глядзеў з незразумелай насцярожанасцю. Башлыкоў знарок весела патупаў па пакоі, паціраючы рукі, паказваючы, што памерз трохі ў дарозе, трэба сагрэцца. Весела запытаў пра навіны. На людзях Башлыкоў заўсёды меў звычку трымацца весела і бадзёра. Дзядзька, аднак, трапіўся негаваркі. На пытанне Башлыкова адно неветліва аб'явіў, што гайлі сухвойным па калектывізацыі, а сакратар пакуль не прыйшоў. Ён павесялеў толькі тады, калі Башлыкоў загадаў яму паклікаць дубадзела. Пажвавелы ўраз усцягнуў на калматую галаву барановую кучомку і, мякка ступаючы валёнкамі, выбег на ганак. Башлыкоў зноў захадзіў па пакоі, раз-пораз кідаючы позіркі ў акно на вуліцу. Ён чакаў дубадзела з неспакоем. Было прыкра, калі б дубадзела дома не аказалася. Дубадзел яму быў вельмі патрэбны. Яшчэ ўчора, думаючы пра гэту паездку, Башлыкоў згадваў дубадзела. Там ён рашыў, што дубадзел будзе ў гэтай паездцы пры ім. Башлыкоў хацеў прыгледзецца лепш да яго, прымерыцца, чаго ён варты. З дубадзелам у Башлыкова былі важныя надзеі. Надзеі гэтыя трэба было праверыць. Дубадзел быў дома. Башлыкоў убачыў яго, калі ён паявіўся перад акном, ішоў хутка, імкліва, так што крылы яго зашпіленага на адзін кручок шыняля разляталіся ў бакі, разляталіся ў бакі вушы будзёнаўкі, што трымалася на макаўцы, ногі ў разношаных ботах ступалі цвёрда, а на касцістым твары была рашучасць. Чалавек як бы спяшаўся на выручку і гатоў быў на ўсё. Ён імкліва пратупаў па ганку, ступіў у пакой. Голасна прывітаўся, зычліва і разам з павагай назваўшы таварыш сакратар. Руку, якую падаў Башлыкову, паціснуў моцна, як бы пацвярджаючы, што ў ім всё надзейна. Башлыкоў зацягнуўся, зірнуў спасцярожліва. Трэба ў курані. У тым, як прамовіў, была значнасць. Значнасць была і ў позірку. Дубадзел кіўнуў моўчкі, таксама значна, ясна. Твар дзелавіта засяродзіўся, шмаргануў прастуджаным носам. Зараз? А чаго ж? Башлыкоў па-таварыску дадаў. Адклад, кажуць, не ўлад. А е!
шмаргануў носам Дубадзел. Адкладуваць няма куды. От именно, так што збірайцеся хутка. Дубадзел ускінуўся, як па камандзе, адазваўся ў момант. А чаго тут сабіраць? Рукі хутка рашуча ўхапілі другі кручок на шынялі, зашпілілі, нацягнулі глыбей будзёнаўку. Вот толькі перакусім, дадаў дзелавіта. Паснедаем толькі. Вы не снедалі? Спыніў яго Башлыкоў. Да я уже, конечно. Я про вас, жонка, там момент. Башлыкоў лавіў, што ў голасе яго тут не было цвёрдасці, не надта дабіваўся, відаць, не вельмі верыў снеданне сваё. Башлыкоў супакоіў. Я паснедаў ужо. Ну, тады хоць зараз. Заедьце дадому і паведаміце, распарадзіўся Башлыкоў. Каб не турбаваліся, дні на 2, скажыце. Дубадзел рынуўся да дзвярэй. Вазок хутка адкінуў назад рэшту Алешніцкай вуліцы, павярнуў за вугал яе, рушыў да грэблі, да зараснікаў. Вымерзлая, наезджаная грэбля ў момант дамчала да цагельні, і вось зачарнелі наперадзе ранішнія дымы над куранёўскімі стрэхамі. У Башлыкове і дымы гэтыя стрэхі, нахмураныя, панурыя, хоць падбеленыя снегам, адазваліся неспакоем. Падыходзіла ў сутычу, здымалася каменнай сцяной непадатнае чужое, што належала зрушыць і што не хацела зрушвацца. Башлыкоў загадаў кіраваць да хаты Міканора Глушака. Калі ехалі вуліцаю, чуў сябе пад маўклівым наглядам з двух бакоў, пільна лавіў насцярожаную чарнату вокон, стракатасць двароў, і вокны і двары былі амаль усе пустыя, вёска жыла, здавалася, бесклапотна, але ён добра ведаў, што спакой гэты зманлівы. Заўважыў, як выйшаў з хаты, застыў на ганку дзядзька, пільным окам праводзіў, пакуль не схаваліся за рогам хаты. Двое жанок унізаліся позіркамі ад калодзежа, адна аж перастала цягнуць водчап. Ад неспакою, ад адчування ўвагі падабраўся, сеў раўней, паставай усёй выказваў рашучасць, смеласць. Бачыў, Дубадзел пажвавеў, выцягнуў шыю, нецярпліва і весела цікаваў за хатамі, за дварамі. Здавалася, трымаўся так, нібы адчуваў блізкую бойку, і радаваўся ёй, і рваўся да яе. Гэтая вясёлая задзірлівасць была даспадобы Башлыкову. Перад двума радамі насцярожаных хат Башлыкову добра было чуць такую смелую ўпэўненасць, чуць побач чалавека, які ў любы момант гатоў быў памагчы. Ля хаты Міканора Глушака Дубадзел першы саскочыў з вазка, рашуча пакрочыў да варот. Ужо ля варот ён схамянуўся, як бы стрымаў сябе, пачакаў Башлыкова, прапусціў яго наперад. Ледзь ступілі на двор, на ганку паявіўся Міканор Глушак. Быў апрануты у нефарбаваны заношаны кажух з заечай шапкай у руцэ. Падобна было, збіраўся кудысьці ісці, апрануўся за хвіліну перад гэтым. Глядзеў цікаўна, вочы на васпаватым твары былі неспакойныя, пыталіся, чаго наведалася такое высокае начальства. З гэтым была усмешка на твары, лагодная, гасцінная. «Сустракай гасцей!» прамовіў Башлыкоў, весела крочачы насустрач. Ён прыязна працягнуў Міканору руку. Глушак спехам надзеў шапку, падаў сваю руку. Башлыкоў моцна, дужа паціснуў яе. «Угадалі, заспелі дома», — сказаў Башлыкоў зноў задаволена.
Ён узяўся абабіваць снег з ботаў, атрэсваць паліто, шапкі. Гледзячы на яго, стаў абабіваць снег і дубадзел, але без старання абы-як, нібы рабіў непатрэбнае. Міканор няёмка, як належала, папрасіў: «А чаго тут? Заходзьце!» У хаце было двое старых. Мужчына, седзячы на палацях, абуваў лапці, накручваў анучы, а старая замятала пры печы гліняную падлогу. Замятала, хапаючыся. Башлыкоў тым жа звонкім голасам даў ім добры дзень, працягнуў ружовую з марозу руку да старой. Тая, хапаючыся, выцерла сваю аб прыпол, як бы ўрачыста, лапатачкай падала яму. Рука яе была цёмная і касцістая. Башлыкоў паціснуў яе асцярожна, з пашанай. Стары, завязаўшы абору, таксама встаў насустрач Башлыкову. На дужы поціск рукі сакратара адказаў ветліва, ахвоча. Дубадзел растлумачыў, што гэта бацька і маці Міканора, Дамецік і Дамеціха, цётка Аўдоця. Угадалі. Заспелі дома, зноў сказаў Башлыкоў ужо да старых, завязваючы гаворку. Аге, адразу адгукнулася Дамеціха, то ж уже он шапку ўзяў, сабраўся ісці. Кеп на мінуту пазней, так і не было б тут. Недалёка сабраўся, далучыўся Міканор, хазяйство паглядзець. Ён усё з цікаўнасцю чакаў адгадкі, чаго завітаў Башлыкоў. Такая ж цікаўнасць, толькі больш адкрытая, была, відаць, і ў старой. Але над усім быў звычай, неадменны закон гасціннасці чалавека, што ступіў у хату. Міканор запрасіў Башлыкова распрануцца, і старая зухвалай падтрымала сына. Башлыкоў ведаў закон. Разумеў, што трэба было гасцінным гаспадарам паказаць сябе, прыязным госцям распрануцца, сесці да стала. Але не цярпелася, дорог быў час. Адно сеў да стала, расшпіліў верхні кручок паліто. Глушак, пэўна, зразумеў настрой яго, аднак сялянскай настойлівасцю паўтарыў, што просіць распрануцца, а маці распарадзіўся: накарміць гасцей. З дарогі людзі. Маці падтрымала яго, але, адзначыў Башлыкоў, не надта цвёрда. Паснедалі ўжо, сказаў Башлыкоў. Калі тое было, павёў сваё Міканор. Башлыкоў даў зразумець, што ён не мае звычкі цырымоніцца, сказаў рашуча: пройдзем па вёсцы, тады вернемся. Не зарабілі яшчэ на снеданне, кінуў позірк на Міканора Дубадзел. Ён зарагатаў: зарабіць трэба, ясно. Трэба было ўсё ж хоць трохі аддаць належнае звычаям. Паказаць сябе перад гаспадарамі чалавекам, культурнаю істотаю. Башлыкоў затрымаўся ў хаце, дазволіў пабавіцца тут дзесятак хвілін. Да таго ж варта было лепш прыгледзецца да глушаковага жытла, бацькоў яго. За гэтым адразу пайшло галоўнае, турботнае. Высветліць абстаноўку ў сяле, як яна бачыцца іх вачыма. Седзячы пры стале, не выказваючы цікаўнасці, агледзеўся. Хата маленькая, на адзін пакой, падлога з гліны, можна сказаць, няма падлогі. Палаці, двое палаціў, сына і старых. Даматканыя коўдры, вялікая скрыня, гонар сялянскіх хат на Палессі, таксама, мабыць, з даматканым палатном са святочнай вопраткай. На сценцы партрэты Сталіна і Калініна. У кутку ўверсе пуста, абразы зняты, але ручнік вісіць, як даніна старому. На падаконніку стосік кніжак, брашуры. Дзе ж калгасныя дакументы, пэўна, ў скрыні?
Паветра было нясвежае, нячыстае, нядобра, кісла пахла. Мусіць, у хаце кармілі свінню ці парася. І наогул у хаце не адчувалася чысціні, дбайнасці. Звыкліся. Башлыкоў набачыўся ўсякага, але ў апошнія гады ўсё ж меў свой пакой, звык да чыстага паветра, да ахайнасці. І тут, як і кожны такі раз, ён адчуваў, што горад — гэта горад, а вёска — вёска, і што між іх ва ўсім адлегласць вялізная. Як два розныя светы, і адчуваў востра, нязменна, што ён чалавек да драбніцы гарадскі з таго гарадскога свету. Ніколі не звыкнецца з гэтай чарнатой, нясвежым пахам. Трываць зможа, звыкнуцца не звыкнецца. Увайшоў з пугаю возчык, на запрашэнне да меціхі распрануўся, сеў каля дубадзела. Трэба было весці зычлівую гаворку. Як жа жывём, Аўдоця Петровна, пацікавіўся Башлыкоў. Імя па бацьку старой выпытаў ціха ў сына. Тая на момант перастала завіхацца, азірнулася. Та як? Жывём? Зноў адвярнулася да печы, стала чапялой гаспадарыць у глыбіні печы. Сын не крыўдзіць? А е, адказала, е калі яму. Рэдко і відаць дома. Невестку б трэба, пэўна. Казала яму, слухаць не хоча. Всё дело адно. Пары, можа, няма, памог Башлыкову дубадзел. І ад таго цвету хапае. Маці глушака паставіла чапялу ў кут, гаворка было, відаць, зачапіла за жывое. Дзве было. Дабрэнныя. Адну хадоську, так думалі уже, мамо, перабіў глушак сын, але яна даказала сваё. Празяваў. Коня забраў. Знайдзем другую, цётку, паабяцаў дубадзел, і жэнім у парадку партійнай дысцыпліны. Ён зарагатаў. Старой не спадабаліся і яго жарт, і яго рогат. Не тоячыся, нелагодна зірнула на дубадзела. Башлыкоў заўважыў, што яна наогул не надта шанавала яго спадарожніка. Не сказала нічога, аднак спыніла гаворку, павярнулася да печы, взялася за вілкі, стала гаспадарыць у печы. Башлыкоў перачакаў, пакуль маці Міканора ўправілася ў печы, перабіў непатрэбнае маўчанне, павёў гаворку пра тое, што карцела. Аўдоця Петровна, скажыце, калі ласка, чаго гэта ў калгас у вашай вёсцы так туга ідуць? Яна зірнула на Башлыкова пільна, як бы з недавер'ем. Башлыкову здалося. Позірк яе не верыў, што ён пытае гэта сур'ёзна, не ведае сам. Як бы павагаўшыся, адказала. Чаму? Баяцца? Чаго? Цёмны народ, растлумачыў бацька глушака, што звешваў ногі з палацяў. Як бы не ўскочыць у пельку, баяцца, прамовіла яна, не слухаючы мужа, а выказваючы сваё, і ўсё быццам не верыла, што Башлыкоў гэтага сам не ведае. Чаго тут баяцца? Маці Міканора нейкі час маўчала, святло з печы ўскідвалася і ападала на яе твары, на плячы. Рухавы ад святла ў маршчынах твар быў засяроджаны.
Міканор глядзеў на яе яўна занепакоена, баяўся яўна нечага. Да і тое, сказала яна, вельмі хутка гоняць. А людзям агледзецца хочацца, прымерыцца. Хто е то гоніць? Абурыўся глушак сын. Што вы кажаце, мамо? Дубадзела, здавалася, пацешыў сына ў гнеў, але ён не выказаў весялосці, строга папракнуў. Доўга думаю, цётко. Абдумана ўсё, заявіў Башлыкоў. Па ўсіх пунктах, з усіх бакоў. Сур'ёзна абдумана. Можна не сумнявацца. Яно то, пэўна, так, кіўнула яна. Не то не вельмі поверыла, не то не хацела спрачацца, далікатна, як бы тлумачачы, выказала. Толькі ж не ўсе тое знаюць. Да і тое, у кожнага ж свая галава е. О, вот у тым-то і бяда, адгукнуўся сын. Да, добра, калі ў каго яшчэ разумная. Башлыкову не давялося сказаць. Тут у сенцах стукнулі дзверы, і ў хату ступіў дзядзька ў кароткім кажушку і ў ботах, чыста паголены, з вусікамі. Ён з парога скінуў шапку, прывітаўся з усім. Здрастуйце. Упэўнена падышоў да Башлыкова, працягнуў руку, з выразнай пачцівасцю назваў таварыш сакратар. Абышоў усіх, падаючы руку, назваў кожнае імем яго бацькавым. Справіўшы належна гэты абавязак, дзядзька зноў з годнасцю пакіраваў да Башлыкова, сеў побач. Дастаў капшук з-пад кажушка, стаў круціць папяросу, па-сяброўску пацікавіўся ў Башлыкова. Рашылі, значыцца, пасяціць нашу куранёўскую глуш. Паглядзець, чым жыве, дыша у глушы народ. Давалася, ранейшая гаворка перарвалася зусім і будзе цяпер уладарыць іншая, тая, якую завязаў дзядзька, Андрэй Руды. Так яно нейкі час і было. Папыхваючы папяроскай, далікатна пускаючы праз ноздры дым, Андрэй растарэкваў пра цемнату людскую, пра калектывізацыю, новы шлях для людзей, паказваюць, што і тут, у глушы, таксама не ўсе лыкам шыты. Гаспадыня, здавалася, слухала яго і не слухала. То корпалася пры печы, то неспакойна думала. Было відаць, вярэдзяць старую нейкія турботы, не даюць спакою. Недовольна паглядвала на Рудога, трэба ж прынесла не ў час балбатуна пустога. Да і то, адважылася нарэшце, нагадала пра перарваную размову. Гаворкі тут усякія. Пра раскулачанне. Башлыков адвярнуўся ад Рудога, уважліва зірнуў на яе. Баяцца е таго. Не наравіцца е то, выказала яна. Каму не наравіцца? Адразу напаў глушак сын. Людзям не наравіцца, сказала, а то не баяцца. Усе. Кулакі, можа? Кулакам е таго трэба баяцца. Правільно. Дамеціч, кіўнуў Руды. Дамеціха не паддалася сынаваму гневу, нават як бы заўпарцілася. Брату на брата нагаворуваюць. Загаварыла галасней, зацята, сваяку на сваяка, як бы кусаць адзін аднаго трэба. Кажаце вы, мамо. Яна зазлавала, ускінулася. Дай сказаць людзям. Не з табой гавораць. Слова уже сказаць не можна. Гаварыце, да знайце што? Правільно, Дамеціч.
заявіў Руды. Ты, Андрэй, прыйшоў? Дак сядзі, не лезь, куды не просяць. Яна перавяла дыханне, заявіла сыну усім. Знаю, правду кажу. От тут у нас сваяк е. Брат мой двоюродны. Знайшлі брата. Брат Халімон. Моя матка і яго бацька, сястра і брат родныя. Я то пра карча Халімона, Халімона Глушака. Растлумачыў Башлыкову Руды, задаволена пыхнуўшы папяроскай. Было відаць, страшэнна рады быў спрэдцы, як цікаваму здарэнню. Міканор з нянавісцю зірнуў на яго, знайшоў забаву. Трэба ж прынесла ў такі момант, заўтра брахня пойдзе па ўсяму сялу. А Глушак. Глушак Халімон, пацвердзіла старая. Дак чаго ўжо на яго? Мала таго, што налогамі, дак і ў калгас не пускаюць. Свет чалавеку завязалі. Так, то трэба. Сколькі не толкую, не разумее нічого. Міканор ружова-чырвоны няспрытнымі рукамі скруціў папяросу, схіліўся да Рудога, прыкурыўшы, патупаў, да палацяў, сеў на іх, згорбіўшыся, густа задыміў. Башлыкоў разумеў яго. Міканор Глушак, як на суддзю, глядзеў на яго, сакратара райкомаў, быў разгневаны на маці і адчуваў сябе такім вінаватым, што гатоў быў на любую кару. Так было чаго хвалявацца. Зганьбіла старая, і перад кім? Перад сакратаром райкома, ды перад дубадзелам, які яўна не спачувае, а як бы потай цешыцца. У адносінах та кулацкіх элементаў, Аўдоця Петровна, сказаў Башлыкоў. Лінія ў нас цвёрдая. Кулацкія элементы мы лічым класавым ворагам. Які ён цяпер элемент? Старая зняважліва махнула рукой. Толькі званне асталося, што багацей. Дубадзел хацеў падчапіць жартам, не ведаў, што яна такая кулацкая заступніца, але старая не адазвалася на жарт. Міканор Глушак, хапаючыся, нервова дыміў, ледзь стрымліваў гнеў. Падгаварыў ён вас, ці што? Башлыкоў улавіў, словы гэтыя былі як бы не толькі да яе, а і да яго з дубадзелам, можа, нават больш да іх дваіх. Няможна, што брат на брата, выказала яна зацята, непахісна. Сын, угневаны, саскочыў з палацяў, зірнуў злосна на старую, захадзіў нецярпліва. Башлыкоў узняўся з лаўкі, сказаў, што пара ісці, час не чакае. Старая ўраз схамянулася, згадала пра абавязак гаспадыні. Так калі ж вернецеся, кеб знаць. От як вызвалімся, сказаў Башлыкоў, калі справу зробім. Дадзім знак як-небудзь, калі прагаладаемся. Старая неёмка попрасіла. Моя, што не так, то вы не сярдуйце. Я ад душы. Што думаю? Не сярдуем. Башлыкоў паблажліва усміхнуўся, але з поглядамі вашымі нязгодны. Ён лагодна патрымаў старую за локаць, рушыў з хаты, на дварэ азірнуўся, усе выйшлі ўслед, нават стары стаяў у сародцы без шапкі. Башлыкоў паклапаціўся перш пра яго, параіў вярнуцца, не прастудзіцца, потым сказаў возчыку ісці ў хату чакаць. Заўважыў, Міканор Глушак лавіў яго позірк. Башлыкоў зрабіў выгляд, што не бачыць гэтага. Калі выйшлі на вуліцу, Глушак не вытрываў. Падгаварыў, мабуць, гад.
у сям'ю маю уже ўлезці хоча. Воспитательной работой не займаешься. Уколол знарок дубадел. Башлыкоў адвёў нялітасцівы позірк. Чуў. Глушак пабойваецца нядобрага свайго сваяцтва, таго, што гэта вядома яму Башлыкову. Так, трывожыцца ёсць чаго. Такое сваяцтва не ўпрыгожвае. Што там не кажы, сваяцтва ёсць сваяцтва, сувязь з кулаком. Было незадавальненне сабою. Такога факта пра Глушака, пра актывіста-партыйца не ведаў. Праўда, віна тут найбольшая Глушака, але і сам вінаваты. Не першы раз, як пра абрыдлае, непрыязна падумаў. Все яны тут перамешаны, паспрабуй разбяры. За гэтым як бы нанова пачуў плаканне войканне старой, плаканне аб крывасмоку. Узяло злое, жаласці дурной у людзей, аж лішне. Крывасмокаў самых яўных то не судзяць, то шкадуюць. І каб адзін-два з дабраты шчодрай, а то ж не в адной вёсцы, чуласць якая. Ён з прыкрасцю перарваў думанне, кінуў позірк на Глушака. З каго пачнём? Глушак як бы не цяміў. Відаць, усё не мог супакоіцца. Схамянуўся нарэшце. Да от к суседу можна. Дадаў. Адзін з тых, што ўпіраюцца асабліва, дзяцел Васіль. Пакіравалі да дзятла. Адразу як ступілі на двор ля новага зруба, трапілася пажылая жанчына, ішла з хлява з пустым драўляным вядром. Эй, цётко, можна ў госці? А чаго ж? Жанчына мелькам зірнула на іншых, прамовіла да Глушака. Сусед, а рэдко заходзіш нешто. Паяўленне нязваных гасцей выклікала ў яе клопатнасць, але яна схавала гэта. На прывітанне Башлыкова адказала ветліва, прыхільна. От, госць з раёну, сказаў Глушак. Назваў Башлыкова, і жанчына зноў зірнула на яго з большай увагай і цікавасцю. Запрасіла ў хату, першая падалася на ганак. У хаце каля палацяў была яшчэ жанчына, паўнацелая, маладзейшая, з дзіцем на руках. Перад ёю паволі вяло калыску, што звешвалася са столі. Відаць, дзіця ўзяла з калыскі. Полах на почапках калыскі быў адхінуты. Башлыкоў і з ёй ветліва прывітаўся, але жанчына не адказала, паглядзела на яго, кінула позірк на іншых, нядобра з-пад лба, вочы нібы судзілі. Чаго прыперліся? Абвяла вачыма і адвярнулася, паказала, што ведаць не хоча. Глушак як бы і не бачыў маладой, з вясёлым тварам павярнуўся да першай, што паставіла вядро ў кут ля парога. От заставляете вы, тётко, начальство з раёну трывожыцца. Башлыкоў прыкмеціў. Маладая зірнула злосна адвярнулася. Лагодна перапыніў Глушака, спытаў у старой. Дзе гаспадар ваш? Дубадзел паясніў Башлыкову, што чалавека ў цёткі няма. Загінуў на вайне, гаспадарыць у цёткі сын Васіль. Ці дома ето Васіль? Дома, кіўнула Глушаку старая. Момант як бы думала, разважала, не зусім упэўнена сказала. У хаце новай корпаецца? Ніяк не ўлезем? Дзядзька ў кароткім кажушку, што аказаўся і тут, варухнуўся быў кінуцца пазваць, але адумаўся. Рашыў, мусіць, што і тут старанне яго можа не спадабацца.
Старая выйшла, пакуль не вярнулася, ў хаце была негасцінная цішыня. Дядька ў кажушку не вытрываў, папракнуў маладую: «Што ж ето ты, маня, так невежливо да гасцей? Спінаю, так сказаць». Тая яшчэ нацялася, прамаўчала. Дядька гарэзліва падміргнуў глушаку, дубадзелу, пакруціў галавою: «От стварэнне!» Башлыкову прыйшло ў галаву, што гаспадар не інакш бачыў іх з новай сваёй будовы, не пажадаў бачыцца. Думаў, значыць, адсядзецца. Башлыкоў павёў позірк па хаце. Цесна, бедна, як ва ўсіх беднякоў, ні аднаго ложка, палаці на палацях даматканае рыззё, падлога, праўда, не земляная, але падгніла ўжо. Гнілыя вушакі в акенцах, сцены пакрыўленыя, гнілаватыя таксама. Па ўсіх прыкметах век хаты нядоўгі. Як і ў іншых хатах, бруду даволі. «Вот і хазяін наш», — аб'явіла жанчына з парога. Малады гаспадар у свіце ў лапцях з парога паздароваўся, кінуў позіркам, запыніўся на Башлыкове. У тым, як паводзіў ён сябе, найбольш адчувалася годнасць. Іменна яе ён выказваў тым, як спакойна зняў шапку, як стаяў каля дзвярэй. За гэтай знешняй упэўненасцю Башлыков, аднак, бачыў насцярожанасць. Позірк, прыкмеціў, быў пільны, нібы пытаў, чаго прыбылі, і ведаў загадзя, не для добрага. Башлыков разумеў, дыпламатнічаць тут няма чаго, пайшоў адразу на прасткі. «Прыбылі мы да вас даведацца, чаму не хочаце ісці ў калгас?» «Чаго ад народу адстаеш?» — падмацаваў Башлыкова дубадзел. Гаспадар пераступіў з нагі на нагу, адвёў позірк, адвёў з нудою. Чуў ужо такое і адказваў не раз. «Чаго ж тут гаварыць попусту?» Знарок зачапіў словы дубадзела. «Народ шчэ і там, і тут». «Перадавы народ увесь там», — заявіў дубадзел. Гаспадар перамаўчаў яму, перамаўчаў, было відаць таму, што не хацеў пустой гаворкі, не таіў, што словы дубадзела ні трохі не змянілі яго упэўненасці. Падобна было, што не надае тым словам ніякага значэння. Здавалася, што і самога дубадзела не надта шануе. Тут у хату вайшоў дзед, зняў шапку, пакланіўся, лагодна з-пад белых броў агледзеў усіх. Башлыков думаў, што прыйшоў хтосьці з цікаўных суседзяў, але дзед, старэча горбячыся, зняў кажух, звыкла палез на палаці. З палаціў, цьмяна свецячы лысінай, ціха папытаў нешта старую, кіўнуў галавою. Башлыков улавіў, што глядзіць на яго разумным, дапытлівым позіркам. «Дак як ты, дзяцел, на тое, што сказано?» — прамовіў, патрабуючы, дубадзел. «Чаму не ідзеш?» Тон, якім гаварыў, добра паказваў, што далікатнічаць, валаводзіцца тут няма чаго, трэба цвёрда весці сваё. Маладая ля калыскі неспадзеўку рэзка крутнулася, твар яе скрывіла лютасцю. «Сказалі ўжо! 100 разоў казалі! Чаго вы ўсё лезеце?» Гаспадар нядобра строга зірнуў на яе. «Не тваё дзело!» «Сходаў мало!» — не паслухалася жонка. «Сходамі жыць не даюць, так ще і ў хату век!» Твар гаспадара скамянеў ад гневу. «Не сунь носа!» — узняў голас гаспадар. «Сказано!» У голасе яго чуліся сіла і цвёрдасць.
Жонка зірнула на яго недовольная, яшчэ поўная лютасці, але не запярэчыла, не наважылася. «Усё лезуць!» — не вытрывала, прамовіла непрыхільна. «Тым часам думаем пра ето ўжо!» Прымірэнча разважліва уступіў дзед ад палацяў. У тым, як гаварыў дзед, адчувалася, што ён бачыць, што гаворка пайшла неразумна і нічога добрага з яе не будзе, што без яго ўдзелу не будзе ладу ў гарачай бесталковай спрэчцы маладых. У тым, як гаварыў і трымаўся дзед, бачылася, што ён наогул перакананы ў асаблівым значэнні сваім тут. «Доўга думаеце?» — зазначыў Башлыкоў. «Доўго», — не запярэчыў дзед. «Хутчэй думаць трэба», — параіў Башлыкоў. «Да, яно б трэба, толькі ж яно з давер'ем», — сказаў дзед. «Тым часам няпросто так і рашыцца. Всё аддаць, астацца ні з чым». «Чаму ні з чым?» — здзівіўся Башлыкоў. «Усё ваша вашым і астанецца. Толькі што агульным стане». «Аге!» — кіўнуў дзед. Башлыкову ў гэтым «аге» пачуліся цікаўнасць, разуменне, і ён стаў цярпліва па-прыяцельску тлумачыць выгады агульнага гаспадарання. Дзед, Башлыкоў ведаў ужо, як яго завуць, казаў да яго пачціва Дзяніс Ігнатавіч, слухаў уважліва, ківаў згодна, ухваляў падобна, але абяцаў толькі адно: «Трэба падумаць». Пільны Башлыкоў хутка зразумеў, што лагодны дзед не інакш хітруе, адводзіць гаворку ў спакойны кірунак, змазаць хоча пытанне. «Думаць цяпер ужо мала», — сказаў Башлыкоў. «Дзейнічаць, рашаць трэба неадкладна». Ён адвярнуўся ад дзеда, паказваючы, што ў яго не лішне часу, што чакае рашучых дзеянняў, патрабавальна зірнуў на маладога гаспадара. «А што гаспадар думае?» Ён не таіў іроніі, знарок з націскам сказаў «думае». Малады адразу, як адчуў увагу да сябе, нацяўся зноў, пастражэў позіркам, выпрастаўся, нібы падрыхтаваўся да бойкі. «А я пабачыць хочу, што з гэтага ўсяго яшчэ будзе», заявіў без хітрыкаў, як бы з выклікам. «Значыць, вы яшчэ сумняваецеся, што гэта сур'ёзна?» «Пабачыць хочу». Спрачацца, даводзіць, адчуваў Башлыкоў, было бескарысна. І ўсё ж ледзь стрымліваючыся паказаў, як гэта грунтоўна абдумана і праверана, абдумана партыяй, лепшымі галовамі, праверана мільёнамі людзей. Не першы раз, не першаму гаварыў гэта і не першы раз бачыў, што не даходзяць яго такія ясныя пераканаўчыя доказы, які многія іншыя нібы не разумеў дарослы сталы чалавек, надзейныя, важкія факты. На шчырае слова Башлыкоў у адказ была тупая глухата. Бачыў позірку гаспадара упарты, тупаваты. Разумеў, марна даводзіць такому. Не дойдзе да такога. Башлыкова дурная глухата гэта паліла. Трываць не мог ён гэту няздатнасць разумець такі просты сэнс, гэту дзікую упартасць, каб трохі яшчэ сарваўся б, нагаварыў бы нястрымных гневных слоў, але не хацеў паступацца годнасцю, даць ім адчуць перавагу іх. Стрымаў сябе. Павёў позіркам па хаце, нібы нанова ўбачыў беднасць, убоства яе, гэтага іх раю, які яны так аберагаюць. Варухнулася цяжка няцямна. Чаго яны так чапляюцца за гэта? Не мог уразумець гэтага. Падумаў ужо без горычы,
апанавала раптам душу стома. Надакучыла, без меры надакучыла здзіўляцца глупству, гаварыць адно і тое ж глухім. У цішыні, што настала ў хаце, чулася варожасць. «Мы не проціў, не думайце», – азвалася зычліва і вінавата ад прыпечка старая. Яна глядзела на Башлыкова у вочы з трывогай і надзеяй, як бы прасіла яго злітасціцца. «Толькі ж праўда, асмеліцца трудно». Яна верыла, што ён, такі дасведчаны, адукаваны, зразумее іх. «Доўга вы асмельваецеся», – вымавіў Башлыкоў, рэзка заявіў, «а мы чакаць не можам, не можам». Не тоячы незадавальнення, нават знарок выказваючы яго, узняліся і іншыя. «Советуем подумать, дятел», – параіў Дубадзел. Ён зірнуў так, як бы намякаў на нешта грознае. Зноў апынуліся на двары. Башлыкоў вастрэй кінулася цяпер новая, з жаўтлявымі, старанна ачышчанымі бярвеннямі хата была не раўня старой, прасторная, з размахам, 3 вокон на двор, 2 пакоі, відаць, у прарэз дзвярэй, сенцы шырокія пачаты. Гэта ўжо іншая, не бядняцкая хата. «Выясніць трэба, адкуль лесу набраў», – зазначыў Дубадзел, перахапіўшы позірк Башлыкова, намякнуў, «сколькі аплачано». Калі выйшлі на вуліцу, глушак вінавата паведаміў Башлыкову: «Гэта жонка яго кулацкага роду». Дадаў з роздумам: «І сам ён не сакрэт з кулацкім нутром. Хоць ты цвёрдае давай». Дубадзел, як бы чакаў гэтага, падхапіў адразу: «А можна і даць». Башлыкоў прамаўчаў, але не запярэчыў.